Паважаныя браты і сёстры, вось гэты фрагмент Евангелля паводле святога Яна, ён вельмі часта гучыць вось у гэтым часе Божага нараджэння, у гэтым перыядзе Божага нараджэння. Хіба што таму, што ён вельмі так моцна адлюстроўвае, у які спосаб Бог прыйшоў на гэты свет, як ён быў у гэтым свеце, дзе святы Ян кажа, што ўсё, што сталася ў гэтым свеце, яно сталася праз Божае Слова, а гэтае Божае Слова заўсёды было ў Бога. Кожны з нас – гэта Божае Слова. Усё тое, што мы называем законам прыроды. Вось гэты закон прыроды, гэтыя межы прыроды усталяваў Бог. І момант Божага нараджэння – гэта той момант, калі Бог прымае вось менавіта нашае чалавечае цела, прыходзіць у гэты свет, як быццам бы паказваючы годнасць чалавека. Ён не прыняў цела, не ведаю, некага звяра, ці ўвогуле некага, можа, дрэўца. Ён не сказаў, што ён у сонцу. Ён прымае людское цела, нашае цела. І вось святы Ян, натхнёны Духам Святым, кажа, што Слова Божае прыйшло ў гэты свет, але гэты свет яго не прыняў. Прынамсі, не ўсе прынялі. І толькі прыняў той, і калі хтосьці прыняў гэтае Божае Слова, то смела можа называць сябе дзіцём Божым. Так кажа святы Ян. І ён таксама сёння далей кажа вельмі такія цікавыя словы. Дазволю сёння паразважаць вось на гэтую тэму. Канешне, гэта ўсё датычыць нашай веры, але вось гэтыя словы, яны як быццам бы нічога не гавораць пра веру, але насамрэч вельмі моцна гавораць. Толькі трэба заглыбіцца і паразважаць. І вось святы Ян кажа так: «А тым, хто прыняў яго, дало уладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя ягонае, вось менавіта тым, хто верыць у імя ягонае, дало уладу стаць Божымі дзецьмі. Хто ні ад крыві, ні ад жадання цела, ні ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся». Цікавыя словы. Яны як быццам бы так, образна кажучы, як быццам бы псуюць вось гэтую ўсю філасофію, тое, аб чым раней гаворыць святы Ян. Што вось слова сталася целам, усё там прыгожа і так далей. А тут кажа: «Хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся». І паўстае сёння пытанне: ці сапраўды мы верым? Ось, ці сапраўды мы верым? Памятаю, хтосьці сказаў у такой размове прыватнай, кажа: «Ксёндз, вось я каб жыў тыя часы, рэальна было б як-то, хіба што пастараўся б знайсці Езуса Хрыста і вось каб з ім паразмаўляць і так далей. Хто яго знае, каб мы жылі б у тыя часы, вось мы, як зараз тут, у святыні, і былі б мы у, там, не знаю, у Вифлееме, у Бетлееме, ці ўвогуле мы знайшлі б час пакланіцца Езусу Хрысту? Не ведаеце, мы знайшлі б час. Сказалі б: «Ай, некая там байка у Бетлееме. Ага, Бог нарадзіўся». Ну-ну. Ірад увогуле пайшоў далей. Мы ведаем, што ён зрабіў. Выразаў усіх дзяцей да 3 гадоў жыцця. Здавалася б, што табе дзіця можа зрабіць? Які страх у чалавека быў. Згубіць уладу. Гэта не ўсё так проста. І таму сёння вось гэтыя словы святога Яна вельмі актуальныя. Сапраўды, вось гэтае пытанне, ці
ці я веру ў Бога. І ён кажа, хто не ад крыві прыходзіць у святыню, каб ушанаваць Бога. Што это значыць? Это значыць, што хто не толькі паводле традыцыі прыходзіць. Некаторыя прыходзяць у касцёл, веру, што наша парафія не. Некаторыя прыходзяць у касцёл, чаму? Бо прабабуля была ў касцёле, бабуля была ў касцёле, мама хадзіла да касцёла, і я у 4-м пакаленні католік. Ну, то як у нядзелю не пайсці да касцёла? Мус? А святы Ян кажа, што супер, што маеш такую традыцыю. І я сёння магу таксама засведчыць, каб не мае бабулі, прабабулі, тата, мама і там яшчэ нейкае пакаленне не былі хрысціянамі, не былі б католікамі, то і сёння і я не быў бы католікам. Можа, нават атэістам сёння быў бы. Гэта традыцыя. Яна патрэбная. Але заўсёды ёсць гэтае пытанне. Ты ксёндз, але ці ты веруючы ксёндз? Кніжку чытаеш правільна. Рукі раскладуеш вовремя. Але ці ты веруючы? І сёння святы Ян вось пра гэта гаворыць. Што цябе сёння прыводзіць у святыню? Што цябе сёння матывіруе, каб ушанаваць Пана Бога? Калі паводле традыцыі, то святы Ян кажа, што ты не верыш. Святы Ян так кажа. Хто не ад жадання мужа, у такім значэнні пажадлівасці, што хачу, іду, не хачу, не іду. Ёсць такія хрысціяне, якія кажуць, што ёсць такі момант, што вось так, хочацца так зайсці ў касцёл, так, аж душа так, мяне так цягне ў гэты касцёл, і я прыходжу. А потым кажа, душа не цягне, я не хожу. І святы Ян кажа, як быццам бы хоча сказаць, не ведаю, што цябе там цягне, але ты не веруючы чалавек. Святы Ян так кажа. Ёсць у нас такія моманты. І трэба сапраўды разабрацца, бо мы як быццам бы дзесьці інтэлектуальна ведаем, інтэлект нам дазваляе прааналізаваць, што быў Бог, што Бог нарадзіўся, што Бог з мёртвых паўстаў і так далей. Але ўвогуле далей інтэлекту не праходзіць вось гэтыя веды. Яны не з'яўляюцца матыватарам таго, каб мы прыйшлі і ушанавалі Пана Бога. І святы Ян кажа, то калі так, то ты не веруючы чалавек. Хоць можа ахрышчаны, хоць можа носіш крыжык на шыі, і дома маеш абраз, і Біблію маеш. Сцвярджае святы Ян, што ты не веруючы чалавек. І трэці момант кажа, ані ад жадання мужа. Гэта значыць, што з некага прымусу. Гэта значыць, што нейкі страх ёсць. Памятаю, хтосьці з маладых людзей на катэхезе аднойчы сказалі, ксёндз, так як не хадзіць у касцёл, каб потым што, у пекла папасць? Вось калі хто-то з нас сёння прыйшоў да касцёла, бо баіцца папасць у пекла, то это супер. Але ты не веруючы чалавек. Святы Ян так кажа. Бо таксама у Бібліі канкрэтна ясна напісана, што не толькі вера цябе будзе збаўляць, але таксама і паслухмянасць. Злы дух таксама верыць у Бога, але не паслушны яму. І сённяшняя літургія слова захвочвае нас, каб мы разабраліся. Не проста былі такімі хрысціянамі, католікамі, такімі бездумнымі. А там усе ў сям'і былі веруючыя, то хадзілі ў касцёл, то я ўжо хаджу ў касцёл. Каб мы сапраўды паглыблялі нашу веру, услухоўваліся ў Божае Слова, і праз тое, што мы будзем услухоўвацца ў Божае Слова, наша вера будзе паглыбляцца.
Не тады, калі ўсё класна і супер, але калі, можа, і цяжка, і незразумела. Некаторыя выходзяць замуж і кажуць, мы пашлі, чаму вас няма ў касцёле? Або я выйшла замуж. І што? Ну, я пашла за мужам. Куды ты пашла за мужам? Цябе ж ні ў царкве, няма ні ў касцёле. Дзе там твой муж ходзіць? Пытанне пра веру. Не пра традыцыю. Не пра страх. Канкрэтна сёння Езус Христус праз святога Яна, евангелісты, пытае. Вось прайшоў год. 2024 быў, зараз 2025 год. Ці штосьці ў канструкцыі, у пабудове маёй веры змянілася? Ці яна паглыбілася? Ці яна ўзмоцнілася? Ці яна засталася на якім узроўні? Страху, традыцыі, чагосьці яшчэ. Бо святы Ян кажа, гэта не вера. Спакойна жывіце далей, вы не веруючыя, не перажывайце. Вось такое Божае Слова на сённяшні дзень. Яно сапраўды, гэта Божае Слова, яно як гэты меч двухбаковы. Яно не заўсёды суцяшае, але часамі вельмі баліць нас. Нават такіх заядлых, як мы часта кажам, веруючых. Бо гэты меч Божага Слова часамі змушае нас, каб мы задумаліся, пераасэнсавалі яшчэ раз. Няхай Дух Святы суправаджае нас у нашых разважаннях над Божым Словам. І няхай дапаможа нам сёння, вось, паслухаўшы Божай мудрасці, разабрацца. Бо гэта фундаментальна. Ці я веру у Пана Бога? Ці Слова Божае, якое прыйшло ў гэты свет, і ці я, які жыву ў гэтым свеце, прыняў гэтае Божае Слова. Амен.